Білорусі Олександр Лукашенко відреагував на заяви країн НАТО про готовність збивати російські літаки в разі порушення повітряного простору. В коментарі московському пропагандисту Павлу Зарубіну Лукашенко заявив, що будь-яка така операція призведе до миттєвої відповіді і війні на всі гроші. Білоруський диктатор висловив сподівання, що польський народ не дасть амбіціям польського уряду розгулятися. І якщо, наприклад, зіб'ють російський літак над Калінінградом, то це означатиме початок війни з країнами НАТО. То, что они заявили, будут сбивать, ну пусть попробуют, собьют. Или над Калининградом там собьют что-то российское. Ну, нам придется, не дай бог, конечно, тогда воевать на все деньги. Как в России говорят, на все деньги. Это надо? Нет. Поэтому, думаю, успокоиться. І з нами на зв'язку Сергій Бульба, це білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону, голова Білорусь 2.0. Робім разом. Сергій, вітаємо вас. Слава Україні. День добрий. І живе Білорусь. Героям слава, живе вічно. Отже, пане Сергій, ну от кілька заяв досить суперечливих прозвучали від Лукашенка, зокрема і оці погрози для НАТО, але на фоні цього, знаєте, я, якщо можна, буду ці заяви однією намагатися, знаєте, збалансувати, а у вас питати, то все ж таки, де ж правда, де, скажімо, той меседж і кому його Лукашенко хотів послати. Так от, про те, що от якщо раптом щось з'їб'є НАТО над територією там Калінінградської області чи над територією Білорусі, це буде означати війну на всі гроші. Це одна історія. А інша історія про те, що ми, значить, з Путіним дуже довго говорили про те, як же нам вижити. Така багата країна з незліченними ресурсами, але от говорили про те, як нам вижити. От в цих заявах, ну, попахує суперечливістю? Лукашенко, ну, слухайте, ён вельмі часто нават верыць у тое, што гаворыць. От у дадзеную хвіліну тое, што ён гаворыць, ён у это верыць. Цераз некаторы час ён можа сказаць абсалютна іншае, і ён зноўку будзе у это верыць. Разумееце, вот такая вот спецыфіка персонажа. Яно, конечно, супярэчлівае, таму што Лукашенко як выкручваецца як вужака на патэльні, як мы гаворым. Таму што, па-перш за ўсё, ён не хоча, каб Беларусь была ўцягнутая ў вайну. Раз. Другое, яму трэба зараз для выжывання далейшага, яму трэба грошы. Бо беларускі эканамічны цуд, ён без вонкавай падпіткі, ён не жыццяздольны. Разумееце? А Расіі зараз не да падтрымання рэжыму Лукашэнкі. Амаль год ужо абяцаны крэдыт у 1,5 мільярды на імпартазамяшчэнне, так званае, Расія не выдзяляе, і, па-мойму, яны зараз яго нават ужо не абмяркоўваюць выдзяленне да крэдыту. Таму Лукашенко мітусіцца па ўсёй планеце, ён шукае, дзе знайсці грошы. Ён збегаў у Пакістан, у Арабскія Эміраты, ён збегаў у Кітай, куды заўгодна, нават у Афрыку. Але ж у Афрыцы паглядзеў, што мяняць трактары на бананы і кокосы, ну так сабе бізнес. Ён нідзе не знайшоў такіх от халяўных грошаў, як у Расіі. Бо ў Расіі можна ўзяць крэдыт на одну тэму, патраціць яго абсалютна і на іншыя. А з Кітаем так не работае. Кітай, калі нешта і выдзяляе, то звязаны крэдыт і плюс вельмі мэтавае. Канкрэтна на канкрэтны аб'ект, не больш таго. Таму, глядзіце, Лукашенко пайшоў на тое, што ён адмыслова падчас навучання ў Захад-25, ён адмыслова запрасіў тых самых амерыканскіх аташэ. Это было выключна для Расіі зроблена. Причем Россия так и выказалась, что это не мы запрашали, это вот типа союзнички. Но. То бок Лукашенко хоча увесь час показать Путину, что калі Путин не даст гроши, то Лукашенко пойдзе на Захад, адвернецца цалкам ад России и пойдзе на Захад. Але ж у России зараз эканамічны стан такі, что яны нават на гэта уже не ведуцца, разумееце? Цікаво, добре. Тоді ще такий момент. От заяви про те, що, наприклад, якщо Кремль вдарить по Банковій, то Володимиру Зеленському треба над цим замислитись, бо буцімто тоді вже буде зовсім інша історія. Ну, по Банковій поки що Кремль не бив, але у нас є, наприклад,
влучання в дійсно урядовому кварталі, там, де загинули люди. До речі, в житловий будинок це було влітку, здається, можливо, навесні, ну, але в цьому році, в 25-му. І от буквально нещодавно, менше місяця тому, було влучання російської ракети в Кабінет міністрів. Урядова будівля, ну, в буквальному сенсі. Добре, там нікого не було, бо це був ранок. То це натяк на те, що такі удари можуть продовжитись. Це от одна частина заяви. І друга частина заяви, що Лукашенко виявив бажання просто поговорити з Зеленським. То все ж таки, будуть бити по урядовому кварталу чи просто поговорити? Ну, слухайте, ну, в свой час президент Украины Зеленский заявлял, что российские чиновники, московские чиновники так само мусят доведаться, где у их ближайшее бомбосховище. То бок тут ідзе війна наративу, війна і ПСО, якби так кожен запускає своє, що може, спробуючи повздійничати на супротилеглий бок. Ну, а Лукашенко, як завжди посередині, він розуміє чудовно, що коли Росія проіграє війну, а вона їй подобно, що проіграє, то його час закінчується. От час комуністичної, посткомуністичної Білорусі, БССР, умовно, він закінчиться разом з Лукашенком. Тому що, глядите, Москва кольки не хотела б знайти пераемника такого ж от прикладного масштабу, з такими ж советскими мозгами, як у Лукашенки в Білорусі, вона його не знаходить. А у всіх остатніх вони остерігаються, тому що розуміють, що Білорусь рано чи поздно все ж таки почне вертатися у свою європейську історичну сім'ю, де ми, в принципі, откуль ми і вийшли. Тому, от розумієте, що от такі дилеми. І Лукашенко, то, що він пропонує після, я би підкреслив, після закриття Польщі межі, раз, після приїзду, відповідно, міністра заміжних справ Китаю до Варшави, а потім, відповідно, після навідування Менська якраз одним з ближайших поплечників Сі Цзіньпіня, Лукашенко одразу кидається до Москви, до Путіна. І от там яны нешта абмяркоўваюць, ну і, відаць, у тым ліку Путін плакаўся, що грошей даць не можа, тому що у самого нема. Так що, ну, як русские говорять, это денег нет, но вы держитесь, да? То бок вот такая вот у Лукашенки развилка, і плюс до гэтага, глядзіце, у іх несупадзенне інтарэсаў атрымліваецца. Калі Москва зацікаўлена разгойдваць увесь час Еўропу вот этой хвалі нелегальнай міграцыі, то для Китая трэба для спакойнага транзіта кітайскага груза цераз беларускую тэрыторыю, а яму якраз трэба, каб на Беларусі не было ні санкцыяў, нічога, і каб Беларусь мела добрыя стасункі са сваім суседзям. І вот тут наступае тая самая развілка, дзе Лукашенко як бы так разрываецца. З аднаго боку ён не можа Пуціну адмовіць, но плюс да гэтага ён зрабіў вялікую памылку, калі ён прыраўняў візы. То бок зараз любы, скажем так, той же сірыец, ці лівіец, які там бяжыць на Еўропу, маючы расійскую візу, ён спакойна праходзіць цераз Беларусь, таму што яны параўналі візы, разумееце? То бок ён не з беларускай візы, а з расійскай, ён спакойна транзітам едзе цераз Беларусь. То бок Лукашенко практычна і зрабіць нічого не можа. No. То бок вот такая ситуация. Там у Москве, видать, яму поплакаліся, і ён, канечне, это самае, паляцеў, як бы так звяртацца да Зеленскага, што давайте я буду пасярэднікам, бо інакш будзе кепска ўсім. Дык кепска ўсім, это сама Расія ж сама напала, і Расія зараз будзе кепска. То хто яе, як бы так, будзе, ну, шкадаваць? Ну, що називається, самі нарвалися, самі такий плані думаєте. Ну. От така ситуація. Тоді добре, ще одні заяви, але тепер такі, які стосуються Дональда Трампа. Власне, ми пам'ятаємо, що Америка зробила крок назустріч Білорусі. Ну, якщо можна так трактувати, зняла санкції з Белавіа, вже полегшення. Плюс теплі дуже привітання були для Лукашенка і подаровані запонки. І приїжджав американський посадовець, який, власне, теж говорив. Відповідно, ці кроки все-таки назустріч Білорусі чи назустріч Китаю, якщо вважати Білорусь воротами для Китаю в Європу. Але від Лукашенка звучать теж досить різкі заяви в бік Трампа про те, що він якось не так поводиться, не те бачить, що мав би побачити.
Ну, слухайте, со Штатами натуральна Лукашенко знайшов для себе, як би так, палёгку, тому що після 2020 года йому треба було вийти на легітимізацію. Ён вельмі, от після 2020 года з ім фактично ніхто не контактував сур'ёзных кіраўнікоў сур'ёзных дзяржаў. Ён таму, як бы так і ездзіў па Азіях, па Афрыках, ну, для того, каб можна было для нутранага рынку паказваць, што ну, з намі ўсе сябруюць, мы такія, як бы так, прыгожыя. Зараз от з Трампом ён як бы даў, ён вырашыў задачу легітымізацыі, раз. Але ж, ну, глядзіце, зараз Беларусь робіцца фактычна як бы так разменнай манетай у гульні паміж Штатамі і Расіяй. От чаго досягнуў Лукашенко. Разумее ён это, не разумее. Летась, вот у мінулым годзе, падчас нейкіх вайсковых навучанняў яны ж умудрыліся прыцягнуць кітайцаў на беларускую тэрыторыю. І вот это вельмі не спадабалася ні ў Еўразвязе нікому, ні ў Злучаных Штатах. Ніхто не марыў, каб НУАК могла, вот народна-вызвольная армія Китая, як яна завецца, да? Каб яна могла як бы так размяшчацца на вот якраз мяжы з Еўразвязам. І таму як бы ёсць такая задача адцягнуць Беларусь, у прынцыпе, ад Китая ў першую чаргу, ну і калі ўсё ж таки удасца ад Расіі. Вяртаючыся трошку назад да вашего пытання, глядзіце, санкцыі не знялі з Белавіа, а прыпынілі, раз. Таму што это не угода, это толькі general license. Больш таго, нават асабісты лятак Лукашэнкі, ён аказаўся ўсё ж таки пад санкцыямі, он дагэтуль. Плюс, што самае важнае, Лукашенко ўжо паціраў рукі, што зараз ён на сваім Белавіа будзе вазіць расійскіх турыстаў па ўсім свеце і зарабляць на гэтым агромны гешэфт. Не. То бок там абгаворана тое, што яны абсалютна не маюць права залятаць на тэрыторыю Расіі. То бок аказалася ўсё не так. Да. То бок тое, што мы з вами гаварылі пра тое, што падсанкцыйныя нешта будуць вазіць напрамую самалётамі Белавіа да Масквы, то не. Амерыканцы ўсё это прадугледзелі. Больш таго, вот эта general license, яна, у прынцыпе, ну, яна адмяняецца літаральна за 5 хвілін. То бок там не трэба ні кангрэс, не збіраць нічога. І плюс да гэтага яна мае часовы тэрмін. То бок яна звычайна прыймаецца на паўгады, і, напрыклад, кожныя паўгады потым трэба пацвярджаць. Яна працягваецца, ці ўсё ж такі назад вяртаюцца санкцыі. Так што амерыканцы цудоўна разумеюць, з кім мають справу. Да. Але разом з тим росіяни, якщо ви кажете, що зрівняні візи, вони спокійно абсолютно можуть приїжджати на територію Білорусі, і з території Білорусі на Белавіа летіти куди захочуть, менше крюк робити, ніж через Туреччину, наприклад. Ну, така небезпека є, я з вами згоден. Так, ну що ж, пане Сергій, почули вас про заяви Лукашенка. Дякуємо за те, що знайшли час і до нас доєдналися. Цікаво, насправді, є над чим подумати. Сподіваюсь, що, власне, і наші політики теж будуть розуміти, як тепер далі вибудовувати стосунки з Білоруссю. Сергій Бульба, білоруський громадський політичний діяч, засновник Білого легіону, голова Білорусь 2.0, робім разом, був з нами на зв'язку. Thank you.